Шосты дзень навенны. З успамінаў сястры Луцыі пра аб'яўленне Маці Божай у Фаціме. 13 верасня 1917 года, калі набліжалася гадзіна аб'яўлення, вуліцы былі поўныя людзей. Усе хацелі нас пабачыць і размаўляць з намі. Нават заможныя людзі прабіраліся праз тлум, які нас акружаў. Яны падалі перад намі на калені, просячы, каб мы прадставілі Маці Божай іх просьбу. Іншыя людзі, якія не маглі да нас наблізіцца, крычалі здалёк. Некаторыя з іх сядзелі на дрэвах, іншыя на мурах. Усе хацелі нас пабачыць, калі мы праходзілі побач іх. Абяцаючы адным выкананне іх просьбаў, іншым падаючы руку, каб дапамагчы падняцца з зямлі, мы маглі прасоўвацца далей, дзякуючы некалькім мужчынам, якія пракладвалі нам дарогу паміж сабранымі людзьмі да месца аб'яўлення. Фацімскія малітвы. О Найсвяцейшая Тройца, Айцец, Сын і Дух Святы, з глыбокаю пакораю хвалу Табе аддаю і ахвярую Табе найсвяцейшае цела і кроў, душу і боскасць Пана нашага Езуса Хрыста, прысутнага на ўсіх алтарах усяго свету, як перапрашэнне за знявагі, святатацтва і абыякавасць, якімі яго абражаюць. Праз бясконцыя заслугі яго найсвяцейшага сэрца і праз заступніцтва беззаганнага сэрца Марыі прашу ў Цябе ласкі на вяртання бедных грэшнікаў. Амен. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, прывядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. З літаній да беззаганнага сэрца Марыі. Сэрца Марыі, пры бичаванні Езуса Хрыста страшна змучанае, маліся за нас. Сэрца Марыі, пры укаранаванні Езуса Хрыста цернямі пакуты прабітае, маліся за нас. Сэрца Марыі, пры нясенні крыжа праз Езуса Хрыста спачуваннем ахопленае, маліся за нас. Беззаганнае сэрца Марыі, Ты палаеш дасканалай любоўю да сэрца Езуса, а для нас, грэшнікаў, Ты заўсёды самае міласэрнае і чулае. Выпрасі нам у сэрца Пана Езуса, Збавіцеля нашага, ласкі, аб якія просім праз Тваё заступніцтва падчас гэтай навенны. О, Мама міласэрнасці, заступіся за нас, а боскае сэрца Езуса, дзеля сыноўскай любові, якую будзе заўсёды мець да Цябе, несумненна выслухае Цябе. Амен. Малітва на заканчэнне. Пане Божа ўсемагутны, праз Твайго адзінароднага Сына, які сваім жыццём, балеснай мукаю, смерцю і з мёртвых паўстаннем адкупіў нас для вечнага збаўлення, молім Цябе. Удзялі нам тыя ласкі, аб якія пакорна просім падчас гэтай навенны.
праз заступніцтва Найсвяцейшай Багародзіцы, якая аб'яўлялася у Фаціме. Навучы нас, каб, разважаючы над таямніцамі святога ружанца беззаганнай Панны Марыі, мы ўмелі годна наследаваць тое, што яны змяшчаюць, і атрымалі тое, што яны абяцаюць. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Святыя Францішак і Жасінта з Фацімы, маліцеся за нас.